Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І я адразу хочу нагадаць, што наш сённяшні стрым можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Ведаеце, сёння на сайце Еўрарадыё я сам праглядзеў упершыню такі фильмик, ролик с циклу «Дорогие российские друзья». С захоплением хочу я вам поглядзеў. Аўтар гэтага мини-фильма, ці, может быть, программы такой, як это правильно сказать, зараз удакладнімся, Севярын Квяткоўскі ставіць пытанне, на якой мове гаворыць Лукашенко. Па праўдзе, калі я адразу прачытаў назву, падумаў, што за глупства, трэба ж было дадумацца да такое, на якой мове гаворыць. Вот я, як чалавек, які гаворыць па-беларуску, магу адразу сказаць, Лукашенко гаворыць па-расейску. Ну, магчыма, там які-небудзь нашы сябры з Китая, ці, я не ведаю, там з Ірландіі, ці з Паўднёвай Карэі, можа быць, не ведаючы славянскіх моваў, і так наўгад сказалі б, што можа ён раз з Беларусі, кіраўнік Беларусі, то гаворыць па-беларуску, але людзі з суседніх краінаў, там Польшчы, Літвы, Украіны, Расіі адразу павінны заўважыць, па ідэі, некую, адказаць на гэтае пытанне. Таму чакайце, дай я прадстаўлю нашага госця. Перабіваеце тут гаспадара, можна сказаць, студыі. Севярын Квяткоўскі. Добрый день. Наглы, але таленавіты чалавек, які і здымае гэтыя цікавыя... Влоги. Гэта завецца влог. Влог. Відеоблог. Скарот влог. Ага. Штосьці вкладаецца. Зразумела, а то ў мяне там адразу нейкія там думкі не ў той бок пайшлі. Добра. Вось гэты укладыш, відэо укладыш, блог такі. Ўсё ж такі, я разумею сам пасыл, але ўсё ж такі сэнс, на якой мове гаворыць Лукашенко. Няўжо адказ не відавочны? Ёсць хрэстаматыйная гісторыя ад беларускай журналісткі, якая працавала на адзін расійскі вялікі канал тэлевізійны. Яна кажа, ну вось тут адзін рэспандэнт прынцыпова гаварыў па-беларуску, ці перакладаць яго. Ёй тэлефануюць з Масквы, кажуць, няма часу перакладаць, давай дасылай матэрыял, мы цудоўна разумеем беларускую мову. Яна кажа, окей, дасылае, монтажуе свой відэаматэрыял, дасылае, яны атрымліваюць, і там чалавек, вядомы беларускі палітык, гаворыць літаратурнай беларускай мовай. Яны тэлефонуюць, што ты нам даслала, мы нічога не разумеем. Ну вы ж сказалі, што вы разумееце беларускую мову. Не, ну вось глядзіце, вот Лукашенко, ён же ж не па-руску гаворыць, але мы яго цудоўна разумеем. І ў гэтым іх адказе ўжо закладзены вось гэты парадокс. То есть я, калі не па-руску, але вы разумееце, то як это? Таму, в прынцыпе, я хачу гэтую тэму раскрыць менавіта таму, што некаторыя нашы расійскім дарагім друзьям, в прынцыпе, патлумачыць сітуацыю з мовамі, каб яны не блыталіся, калі прыязджаюць у якасці турыстаў. А нашым гледачам беларускім з Беларусі патлумачыць вот эту прынцыповую памылку, што нельга называць трасянкай в беларускае вымаўленне. Калі амерыканец гаворыць ангельскім вымаўленнем, мы ж не гаворым, што гэта беларуска-ангельская трасянка. То чаму, калі беларус гаворыць па-расейску з беларускім вымаўленнем, гэта трасянка? Такім чынам, патлумачыць, што калі замежны расійскі турыст разумее беларускую мову Лукашэнкі, гэта не азначае, што, сустрэўшы ў горадзе Севярына Квяткоўска, ён зразумее яго беларускую мову. Звычайна так, але мы можам паглядзець... Да, вот, дарэчы, нам цікава меркаванне і людзей, і ўвогуле, я думаю, што цікава будзе паглядзець гэты відэаблог, каб ўсё ж такі больш дакладна распашырыць думку Севярына. Калі ласка.
Дорогие российские друзья, сегодня мы с вами поговорим о языках в Беларуси. Начнем с самого интересного. С того, что в России не встретишь часто. Я пью чай с малиновым вареньем. Я в чаях в этих не разбираюсь, потому что чай надо, наверное, пить, как он есть. На каком языке говорит Лукашенко? Белорусском. Белорусском. Русском, не знаю. Когда, я бы сказала. Когда на русском, когда на белорусском, когда не знаю на каком. Будьте добры, на каком языке говорит Лукашенко? Тросянка. Итак, вы услышали слово «тросянка». Этот феномен активизировался в Беларуси в 60-х годах прошлого века, когда в Беларуси началась принудительная русификация. Тросянка – это смесь лексик двух языков. В нашем случае русского и белорусского. Он давай у всех поить друзей. На такси ездил, курей копченых набере и прямо у такси таки сидеть. Это курица невкусная, в окно ее. Когда я приезжал назад, первый месяц всегда трудно было общаться, потому что я гэкал, чекал, я говорю как на тросян. Стоп! А вот тут уважаемый музыкальный исполнитель ошибается. Он продолжал говорить по-русски, но с белорусским акцентом. Так же, как и руководитель Беларуси и огромное количество белорусов. Повторяю, тросянка – это смесь слов. Для белорусов более-менее старшего поколения русский язык был чужим, вынужденно изученным, а говорить на иностранном со своим произношением – это нормально. Таким образом, отвечаю на вопрос этого выпуска. На каком языке говорит Александр Лукашенко? На русском. А вось чаму і як адбылася прымусовая русифікацыя в Беларусі, пра гэта мы паразважаем у наступным выпуску. Я нагадываю, что наш гость Севярын Квяткоўскі, які зараз развінчаў міф про тое, что Александр Григорьевич Лукашенко размаўляе по-беларуску. Як і вялікая колькасць беларусаў у прынцыпе. Так, Александра Григорьевича я абраў проста дзеля таго, што ён найбольш вядомы сярод астатніх беларусаў па-за межамі краіны. Але з гэтага вось влога у мяне склалася ўражанне, што ты не вельмі добра, скажем так, мягка ставішся да трасянкі. Я звярнуў увагу, што калі ось я ўзяў кавалачак там, дзе вось хлопец сцябецца з трасянкі, і ён там паказвае не надта выхаванага і не надта адукаванага чалавека. Так, ты пайшоў яшчэ далей. І мне здаецца, гэта моя версія, што пад трасянкай маецца на ўвазе у нас яшчэ ось эта камічнасць неадукаванасці. Потому что, уявите себе, все ведают Сашу и Сережу, проект Михалка, який был популярный колькі гадоў таму. Так, и яго ведаюць і в России, в Украине, в Беларуси. И там яны гавораць, вот мы, Саша, яны гавораць по-расійску. І Саша, і Сережа, яны гавораць по-расійску. Там вельмі редко сустракаюцца ўласна беларускія словы. Але из-за того, что вот они такие, два таких, таких троху... дзівакі таких вось недалёкіх, да, утвараецца камічны эфект. То бок, калі словы Сашы і Серожы укласці у вусны акадэмічных людзей, там, напрыклад, літаратуразнаўцаў, якія будуць абсалютна інтэлігентнай інтанацыі, паўтараць іх тэкст, не будзе ніякай трасянкі. Будзе расійская мова з беларускім вымаўленнем. А вось калі вот так вот гаварыш, тогда это смешно. Вот менавіта так. Мы зараз все ж таки давай поделим. Ёсць расійская мова з беларускім акцэнтам ці беларускім вымаўленнем і трасянка. Зараз пакуль што я казаў пра трасянку. Сумесь лексік. Я сам асабіста ўжываю трасянку, калі хачу падкрэсліць уласную іронію.
Але ёсць людзі, якія ўжываюць трасянку, таму што яны недобра ведаюць беларускую мову, але імкнуцца на ёй гаварыць. І зараз вот так вот іх падначваючы, ты адбіваеш жаданне ў людзей спрабаваць гаварыць па-беларуску. А як там было, по-моему, Олег Трусаў казаў, не можаш чыста па-беларуску, лупі на трасянцы. Гаспадар Трусаў сам так сабе па-беларуску часам гаворыць. З часам. І ўвогуле людзі, які ўсё жыццё, я ўжо гадоў 27 штодня, то есть это беларуская мова моя штодзённая. 27, хтосьці можа месяц таму як пачаў. Але я ведаю, што маё вымаўленне, яно ўсё роўна крыху русіфікаванае. Таму што я вырас у атачэнні расійскай мовы, і я ў ім дагэтуль жыву. І ў мяне некаторыя гукі, яны занадта мягкаватыя. Там чэ, напрыклад, у мяне такое мягкаватае, або бывае яшчэ большае. Але я хочу сказаць пра іншае. Непрыняцце звычайна выклікае не столькі мова, колькі сітуацыя, калі чалавек не можа гаварыць ні па-беларуску, ні па-расейску. То есть у яго назаўжды зблыталіся лексікі дзвюх моваў, і ён не можа з гэтага капкану выскачыць. Вось. І гэта выклікае... Мова жывы арганізм, любяць казаць нам. Вось так нараджаецца новая мова. Магчыма. Магчыма, ну, у кожным разе беларуская мова ніколі ўжо не будзе той, якой яна застаецца дзесьці яшчэ прыроднай, натуральнай, па-за прамысловымі цэнтрамі, тую, якую я асабіста чуў яшчэ ў дзяцінстве, у Капыльскім раёне, цэнтральнай Беларусі. А калі пад Брэст паехаць на Палессе? А тут уже пачынаюцца дыялектызмы, і дыялекты блытаюцца з трасянкай. Вельмі важны нюанс. Багата людзей я сустракаў з вышэйшай адукацыі, праўда, не гуманітарнай, якія дажываюць там до 50, до 60 гадоў, маюць багаты жыццёвы досвед і не разумеюць розніцу паміж літаратурнай мовай і простай мовай, да? То есть чалавечай, скажем так. Таму што, да, беларускай мове, як мінімум, у тым от варыянце, якой мы ведаем, фонетычным, напрыклад, ёй як мінімум 600 гадоў, по-моему, 500 ці 600, это вот зафіксавана дзякуючы арабскім кітабам. Ну, бо арабіца перадае гукі. А літаратурная была сфармаваная, пачала фармавацца ў 19-м, а сфармавалася ў першай палове 20-го стагоддзя. Ну, дык прабачце, літаратурная ствараюць група адмыслоўцаў. Сёння яна такая. Праз 20 гадоў можа быць зусім іншая норма. Вунь Чэхі пасля вяртання незалежнасці ў 1918 годзе яны пералапацілі сваю лексіку так, што праз 30 гадоў ўжо было не пазнаць проста. Яны перакладалі нямецкія словы, мы можам зрабіць тое ж самае, калі захочам. Але гэта ўжо зусім іншыя нюансы, які проста трэба разумець. Ёсць літаратурная мова, ёсць мова сама па сабе, яна складаецца з дыялектаў, а яшчэ на этой дыялекты можа накладацца трасянка, прычым трасянка можа быць і беларуска-расейская, і беларуска-польская, калі ласка, з'ездзіць у Вільню, у раён Ліпкі, это недалёк ад вакзала, дзе жыве польская нацыянальная меншасць. Вы там такога пачуеце спалучэння розных моваў, што мне ж вуха радуецца. Я люблю всякие такія эксперыменты. Ось Дмітрый Пятроў пытаецца, это не пытанне, а можа быць удакладненне, ёсць такая прымаўка, што можна з'ехаць з вёскі, але цяжка, каб вёска з цябе з'ехала. То есть гэта мы гаворым пра гэтую сітуацыю. Окей, давайте возьмем вядомыя імёны. Давайте возьмем, не ведаю, Васіль Быкаў. Ён з вёскі. Калі ласка, у яго все цудоўна было і застаецца на паперы з мовы, напрыклад, з беларускай. Я думаю, што і з расейскай яго ўсё ў парадку. Хоць ён ўсё жыццё па-расейску казаў з выразным беларускім вымаўленнем, але ніхто яго не абвінавачваў у трасянцы. Ці хто памятае Алеся Адамовіча, напрыклад. То бок ён таксама, ён і пісаў па-расейску, і гаварыў па-расейску, бо ён у Маскве жыў. Але там проста выдатнае прыгожае беларускае вымаўленне. Ніхто яго не называў гэта трасянкай. А калі б яны гаварылі як Саша і Серожа, тады адразу стаўленне змянілася. Ці калі б яны гаварылі, да прыкладу, так, гарелка, пайду куплю в магазин горелки,
Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу. Севярын Квяткоўскі, мы працягнем нашу размову пасля выпускаў навінаў і абмяркуем пытанне. Ўсё ж такі гэта мова Лукашэнкі, яна больш смешная ці небяспечная? Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. 16:20. Добрый день. Про микрофоне Лиза Кучаровая. Запрашаю на короткий информационный выпуск навинаў. Международная организация працы на сессии ў Женеве уключила Беларусь у так званы кароткі спіс. Пералік краін, дзе груба парушаюць правы наёмных працоўных і прафсаюзаў. Пра гэта журналістам распавёў старшыня незалежнага прафсаюза рабочых радыёэлектроннай прамысловасці Геннадзь Фядыніч. Ён паведаміў, што на абмеркаванні беларускага пытання выступілі прадстаўнікі 22 краін. 18 з іх рэзка крытыкавалі беларускі ўрад і афіцыйныя прафсаюзы. У падтрымку беларускіх уладаў выступілі толькі 4 краіны. Гэта Расія, Туркменістан, Куба і Турцыя. Афіцыйнай падставай для ўключэння Беларусі ў чорны спіс сталі 3 дэкрэты Александра Лукашэнкі. Гэта дэкрэты нумар 1 і нумар 3 прысвечаныя так званым дармаедам і дэкрэт нумар 29. Нагадаем, што сам Фядыніч і бухгалтар РЭП Ігор Комлік праходзіць па крымінальнай справе. Іх вінаваціць ва ўхіленні ад выплаты падаткаў у асабліва буйным памеры. Выпускныя іспыты ў беларускіх школах будуць мяняцца. Пра гэта журналістам паведаміў міністр адукацыі Ігор Карпенка. Чыноўнік звярнуў увагу на тое, што форма школьных выпускных іспытаў не адпавядае форме уступных іспытаў у вышэйшыя і сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. На думку Карпенкі, трэба стварыць новы фармат, які збалансуе патрэбы школы, навучэнца і бацькоў. Міністр паабяцаў, што новы фармат іспытаў не будзе нечаканы, а з'явіцца на працягу 2-3 гадоў, паведаміў чыноўнік. А я дадам колькі словаў пра надвор'е на заўтрашні дзень. 5 чэрвеня ў асобных раёнах чакаюцца кароткачасовыя дажджы, навальніцы. Уначы прагназуюцца ад 6 да 12, а ў дзённыя гадзіны ад 20 да 22 са знакам плюс. Заставайцеся на нашых хвалях. Еўрарадыё. У рытме жыцця, у цэнтры падзей. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук, і гэты наш стрым можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мой сённяшні госць Севярын Квяткоўскі, влогер, скажем так. Ну, мне сказали, что это так зовется. Что-то так, знаешь, с уладара перстёнкаў такие влогеры, нешта такое страшное, зверское, як ад якога чакаць нейкай гадасці можна. Вот, да прыкладу, тут сесці і абмяркоўваць, на якой жа ж мове гаворыць кіраўнік Беларусі. Дарэчы, вот па маіх назіраннях кіраўнік Беларусі любіць ужываць беларускія слоўцы, але заўсёды гэта ў яго ідзе, калі ён хоча з каго-небудзь пакпіць ці паздзекавацца. Асабліва ён любіць там сказаць это свядомыя. Ну, мне здаецца, што апошнім часам ўсё ж такі ўжо пэўныя змены ёсць. Я, дарэчы, менш бачу вось такіх кпінаў. Ну, зрэшты, мы ж абмяркоўваем у прынцыпе, што такое трасянка, так? То бок кіраўнік краіны гэта проста, ну, як прыклад больш вядомы. Можна ад'ехаць, не ведаю, ад Менску, ад любога вялікага гораду там на некалькі дзесяткаў кіламетраў і сустрэць жывую беларускую мову, якую тут у Менску, напрыклад, некаторыя будуць называць трасянкай. Толькі за тое, што чалавек гаворыць, напрыклад, телевизор. Вось телевизор, гэта што? Лесапед, напрыклад. Гэта проста прастанародная форма. Ва ўсім свеце літаратурнай нормай гавораць хто? Журналісты, часам влогеры, блогеры. Ну так, зрэдку.
зрэдку ну, людзі мастацтва, пісьменнікі зрэшты рэшт. Дарэчы, ёсць вось пытанне ад Ці астатнія гавораць вельмі ну папросту. Да простай і няпростай беларускай мовы. Пытанне ад Вовы Лазарчука. Якія дыялекты былі ўзятыя для стварэння літаратурнага стандарту? У якіх раёнах Беларусі, пэўна, іх засталося не шмат, але ўсё ж яшчэ можна пачуць жывую гаворку без трасянкі? Ну, я не мовазнаўца, я магу па памяці толькі сказаць, што ну, наколькі я памятаю, я спадзяюся, што у Фейсбука, в іншых соцсетках ёсць больш абазнаныя людзі, яны могуць мяне выправіць. Ну, гэта цэнтральная Беларусь, это Слуцак, Капыль, Узда, власна, Меншчына, ну, лакальная Меншчына. Гэта і туды на паўночны захад, это Маладзечынскі раён, Вілейскі, Смаргонскі і, власна, уже на Віленшчыну пераходзячы. Мне здаецца, вось з гэтых гаворак утваралася на пачатку 20-го стагоддзя. Я ведаў, панямонне наша ўсё. Ну, безумоўна, так. Бо, ну, а як? Ну, а Якуб Колас, ну, Янка Купала, гэта ж Максим Богданович, іншыя там дзеячы нашай нівы, ну, літаратурныя людзі, яны ж адтуль, з той часткі. А другая частка пытання якая была? Дзе яшчэ можна пачуць? Дзе я асабіста я магу пачуць, я ведаю, на Капыльшчыне дакладна, на Мядзельшчыне, я ж все яшчэ 100%, і Вянеччына, ввогуле Вянецкая, Налібоцкая пушча, то есть там некалькі раёнаў. Я ўпэўнены, што, канешне ж, Гомельшчына. Ясна, што, ну, карацей, чым далей ад індустрыяльнага нейкага цэнтру, чым далей ад чыгункі, тым больш беларускай мовы яшчэ прысутнічае. Ну і у студыі Еўрарадыё, да прыкладу. Але вернемся да трасянкі. Ўсё ж такі я хацеў бы падзяліць пэўную трасянку, з чаго мы ўжо на гэтую тэму і гаварылі. От трасянка людзей, якія я так гавару, потому што я так гавару і гаварыць буду, і тыя, хто вось імкнецца пачаць гаварыць па-беларуску, але ў яго не хапае, можа быць, беларуска-слоўнікавага запасу. Я лічу, што калі ёсць такія людзі, які пачынаюць іх адразу кпіць, такія сільнавумныя, да? І вось ім трэба маральна даваць па руках. Таму што вось можна і па шыі, прычым матэрыяльна. Я памятаю, як я быў рэдактарам першага альбому Александра Кулінковіча «Танкі». Вось, ну, я б не сказаў, што это першы альбом. Першага беларускамоўнага, прабачце. І, ну, першыя гадзіны, бо пасля былі беларускамоўныя песні, в іншых альбомах, але, ну, цалкам, да. Вось, і калі мы працавалі, калі я працаваў з тэкстамі, я там дзесьці нават штосьці перакладаў, вось, і ён падзяліўся са мной такой інфармацыяй, што ён бы нашмат раней бы даспеў бы і зарабіў свой першы беларускамоўны альбом, калі б з яго калегі, рокеры, і вакол музычная публіка менш кпілі з яго беларускай мовы. І яго гэта неўпэўненасць. Так, у яго была трасянка толькі з таго боку, з расійскамоўнага ў бок беларускі. І от калі б менш кпілі, было б нашмат больш плёну. То ўсё ж такі мы прыходзім да высновы, што трасянка, трасянцы розніца. Канешне, розніца, безумоўна. Гэта нашмат больш шырокае паняцце. Таму што вось у маім влогу пан Сергей Міхалок кажа, што ну, там кантэкст такі, што бацькі ягоныя выдаткоўвалі вялікія па тых часах, да я думаю, па цяперашніх грошы, каб з Алтаю, з Алтайскага краю у вёску Самахвалавіча яго адпраўляць на ўсё лета, это пад Менскам, на поўдзень ад Менску. Вось, а ён праз 3 месяцы вяртаўся гэкаў-чэкаў, і ён кажа, гаварыў на трасянцы. Не, дружа, хутчэй за ўсё, ты гаварыў па-расейску, просто гэкаў і чэкаў. А гэта зусім розныя... Набраўся. Это, ведаеш, як от з мяне шмат хто смяяўся пасля таго, як правёўшы эфір з Віктарам Шандаровічам па-расійску, мне тут пісалі, як так можна дрэнна гаварыць на расійскай мове з гэтымі гэкамі, чэкамі. А вось гэта вялікая псіхалагічная праблема грамаднай колькасці беларусаў. Прычым я думаю, што яна з'яўляецца ўжо з дзіцячага садка, са школы, ім вбіваюць нейкое абсалютна шизоіднае уяўленне
про мову ў Беларусі. А чаму я мушу чисто говорить по-русски? Так я могу. Але за 27 гадоў, ну, па-першае, до конца я уже не змагу, потому что все равно проверочное слово «дети» и «тетя». Выйдите на улицу, и вам все скажут... Да, вы скажите «выйдите», и все будет... Выйдите, да. Выйдите, все, ДЗ это уже назаўжды. Ты можешь там биться головой об стол, об стенку и выбивать себе там гукче, например, тебе трымаецца. Ну, ДЗ ты не выбіш ніколі, бо гэта занадта старажытныя гукі, яны існуюць тут еще до прыходу славян на нашай зямлі. Яны былі тут, калі яшчэ на месцы Москвы вогнішчы старажытныя людзі раскладалі. Безумоўна. Прычым ну, не славяне, ну, думаю, што нават і не фіно-угры. Оксана Мурашка піша нам: ай, хлопцы, просто трэба болей чытаць Караткевіча. Оксана, я вот не канчаткова зразумеў, гэта нам, вот з Севярынам, трэба болей чытаць Караткевіча, ці вот усім астатнім. Але тым не менш, вот, Севярын, ты згодны, вот, начытаўся Караткевіча, і вот все, можа Александру Григоровичу і падсунуць пару. Ну, што Владимир Караткевіч, безумоўна, працаваў не толькі там з сюжэтам, не толькі са зместам, з сэнсамі, вобразамі, які ён укладаў у свае кнігі, свае там, прозу, вершы. Ён, безумоўна, вельмі шчыльна працаваў з мовай як такой. І тут я абсалютна згодны з каментам. Магу дадаць толькі, што ну, за апошнія 30 гадоў, ну, за час незалежнасці Беларусі, скажем так, паболела яшчэ розных тэкстаў цікавых, які таксама можна чытаць. Ты расказаў гэтую дастаткова смешную гісторыю пра расійскіх журналістаў, якія, слухаючы кіраўніка Беларусі, упэўніліся, што яны разумеюць беларускую мову. Добра, што не упэўніліся ў тым, што валодаюць ёй, ну, тым не менш. Потым гэтую таксама смешную гісторыю... Цікава было б курсы адкрыць. Па чэканні і гэканні. Да, прыгадаў той ж смешны праект Саша і Сярожа. Ну, вот так вот все так смешна-смешна, тым не менш, з твайго, выбачайце, влогу, мне склалася такое ўражанне, што ўсё ж таки не зусім да смеху ўся гэтая сітуацыя з мовай кіраўніка Беларусі. А што ёсць нейкая небяспека, вот, я не ведаю, ці ў такой вот мове Лукашэнкі, ці ў такім успрыманні я думаю, што ўсё глыбей, таму што мова кіраўніка дзяржавы, яна з'явілася не проста так. Гэта мова, як мінімум, яшчэ мільёнаў 3-4-5 наших свайчыннікаў. Гэта наступствы вельмі жорсткай прымусовай русіфікацыі 60-х, пачатку 80-х гадоў, абсалютна гвалтоўных, калі фактычна людзі, каб зрабіць кар'еру жыццёвую, былі вымушаныя ламаць сабе язык ў простым сэнсе слова. Вось. І я думаю, што людзі больш-менш старэйшага веку, яны могуць шмат гісторый распавесці, як яны прыязджалі з вёскі ці з мястэчка, і з іх здзекаваліся за тое, што яны неправільна говорят. То есть, нібыта атрымлівалася, што іх родная мова, гэта быў дэфект пры нараджэнні. Да? То есть, яны нарадзіліся дэфектыўнымі. То есть, і гэта была каласальная дзяржаўная палітыка, якую пачаў, наколькі я ведаю, Хрушчоў. То есть, яна прыйшла з Москвы. Вось. І пра гэта ўсё у нас вельмі мала гавораць, таму што гэта, ну, траўматычныя ўспаміны для многіх. І калі вось гэта все прызнаць, то шмат чаго давядзецца мяняць у адукацыі. І дзяцей інакш вучыць гісторыі, ну, апошніх 50 гадоў, скажем так, 60. Калі ўжо зайшла гаворка пра прымусовую русіфікацыю, то прымусовае пераводжанне людзей на іншую мову, гэта, я так разумею, прынцып ці прыкмета акупацыі. Да прыкладу, вот Валянціна Данілава прыгадавае прыклад беларуска-нямецкай трасянкі ў 40-е гады. Іж цябе чакала, варум ты не прыйшоў, драй гадзін стаяла, пакуль васар з неба не пайшоў. А тут там была прымусовая некая, не ведаю, там, немецізацыя, а тут у 60-е гады прымусовая русіфікацыя.
Ну, я не настолько досведчены про у тэме прымусовай. Мне здаецца, там все было горш насамрэч. Там у планах ну, былі іншыя зусім планы наконт Беларусі. Ну, а наконт вот это уже советскага часу русифікацыі, тут все больш-менш вядома. Тут просто неверагодная колькасць жывых сведкаў, якія дагэтуль не вельмі старыя людзі, ну, адносна. Ну, так, якія это все могуць просто распавесці, як людзей просто білі. Там, ну, калі ён быў хлопец, там, 18-гадовы, ён прыехаў. Я сам памятаю, як на моей вуліцы, дзе я жыву, там ёсць інтэрнаты, куды прыязджалі з вёсак, ну, на заводы, на фабрыкі людзі, уладкоўваліся працаваць. І збіралася хеўра, значыць, хуліганья раённага, і яны ішлі біць крыстоў. Крест от слова крестьяне. Значит, вот это социальная ненависть, она была в Советском Союзе вельми докладно выказанная, так, а мова это была прикметой, адзнакой. Ну, вот так, я думаю, социальной, то есть они били не за культурные каштоўнасці, а просто это был маркер ніжэйшага, больш нізкага сацыяльнага статусу, і фактычна гэтыя людзі былі для іх канкурэнтамі, таму што іх бацькі 25 гадоў таму былі такімі ж самымі. Вось гэтага хуліганья. Да? А яны ўжо падняліся. Это як людзі, якія бывалі ў Афрыцы, распавядалі, што і чытаў я пра гэта, і чуў, што у некаторых там краінах ёсць такая градацыя, што калі ты зусім цемнаскуры, ты ніжэйшы сацыяльны статус, і чым ты святлейшы, тым вот это позднесавецкае грамадства, якое ператваралася з вёскі в індастрыял такі, вось оно нагадвае мне такую самую градацыю. Вот ты ведаеш, Севярын, што ты зараз робіш? Ты не толькі развенчваеш міф, які бытуе сярод нашых дарагіх рускіх друзей, што Александр Егорович гаворыць па-беларуску, але і міф пра талерантных, памяркоўных і добразычлівых беларусаў. Не, это абсолютно... Я не ведаю, хто гэта прыдумаў, я дагэтуль не магу дакапацца. Так набіў бы яму морду, да? Да не, ну просто это смешна. Якая толерантнасць абсолютно ксенофобская, але, ну, оно такое... По-беларуску неяркая ксенофобия. Партизанская. Просто гэта, я думаю, гэта придумали люди с паўднёвай энергетикой, да? То есть они просто не разумеют, что ну, мы полночные люди, у нас просто эмоции и все вот, особистое такое, оно не ярко выявляется. І таму ім падалося, відаць, што вось тут нейкія талерантныя людзі. Добра, давай падвядзем вынік нашай размовы. Вот як для мяне іх ўсё ж такі два. Першае, не трэба баяцца трасянкі. Лупіце на трасянцы, калі ёсць жаданне гаварыць па-беларуску, але чытайце Караткевіча. Это для тых, хто хоча пачаць гаварыць літаратурнай беларускай мовай. А хто не хоча? А хто не хоча, ну... Але гаварыт, как гаварыт. Ну. Гаварыт, как гаварыт, не трэба іх за гэта прыніжаць. Смеяцца, высмейваць можна, там, хамства, жлобства, хитро... Сзади что-то. Да, вот хитро сзади что-то. Вот такие речи, так. Яны часто идут побач з трасянкой. Але, ну, все ж таки, особна лингвистика, особна там паводзіны характарыстыкі чалавека, ці групы нават там людей. Мораль особна. Да. И не трэба паўтараць вось эту гапату 70-х, 80-х, якая прыніжала людзей вось па моўнай прыкмеце. Ну, будзем спадзявацца, што кіраўнік Беларусі, праглядзеўшы гэты выбачаючы влог, не прыме гэта як прыніжэнне з твайго боку, а ўсё ж такі адгукнецца і як яму... Наадварот, я кажу еще раз, мы гаворым не пра кіраўніка, мы гаворым пра некалькі мільёнаў нашых свайчыннікаў. Вот хай некалькі мільёнаў нашых свайчыннікаў на чале з кіраўніком Беларусі не падумаюць, што мы іх крыўдзім і прыніжаем, а наадварот, так. Заклікаем. Мы закликаем оппонентов быть больше лояльными. Дякую вялікі, Севярын Квяткоўскі. Чакаем ад цябе новых праграм і влогаў. Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце Еўрарадыё.
Еўрарадыё, злаві сваю хвалю.